Старажытны човен паднялі са дна Нёманам. Першапачаткова драўляны артэфакт выкрылі мясцовыя жыхары вёскі Мікалаева і Юскага раёна. Па факце унікальнай знаходкі была складзена экспедыцыя і задзейнічана група падводнай археалогіі Інстытута гісторыі НАН Беларусі і вадалазы. Даўжыня чоўна, якому не менш чым 200 гадоў, прыблізна 8 метраў, шырыня каля метра, а вышыня больш чым 60 сантыметраў. Вагомая ў гістарычным і культурным плане знаходка была занесена пяском і глею і захоўвалася да нашых дзён на глыбіні прыкладна 35 сантыметраў у Нёмане ля вёскі Мікалаева. Каб падняць старажытны човен, выкарыстоўваліся металічныя рамкі, якія забяспечылі надзейнасць фіксацыі і выключылі магчымыя паломкі. Прежде всего, на нем должны будут провестись консервационные мероприятия. Это также опыт для наших ученых по сохранению древесины, чтобы он не усох, не ужался, не покоребился. После этого он уже пополнит музейную экспозицию. Старажытны човен дастаўлены ў інстытут гісторыі, дзе спецыялісты правядуць шэраг даследаванняў. У прыватнасці будзе ўстаноўлены дакладны ўзрост знаходкі і драўніна, з якой яна выраблена. На дадзены момант гаворка ідзе пра ўзрост у 200 гадоў.